Гэта падкаст пра польскую палітыку зроблена ў Польшчы. Выбары прэзідэнцкія ў Польшчы ўсё бліжэй, таму гэта выпуск з прагнозамі на прэзідэнцкія выбары. У нас будзе варажба па кнізе, ChatGPT. У нас будзе прагноз ад сабачкі. Мы будзем рашаць, якая будучыня чакае кандыдатаў па іх гараскопам, знакам задыяка. Ну і проста прагнозы букмекераў і так далей. Сядайце паўдобнее, бярыце ежу, каву, што заўгодна. Спадзяемся, будзе смешна. У нас сёння такі выпуск з прагнозамі. Давай спачатку распавядзем пра гісторыю. У Польшчы 100%, як у любой краіне, павінны быць нейкія прагназісты, астролагі і гэтак далей, якія прагназуюць на выбары. Распавядзі, што ў Польшчы з гэтым. Польшча ў гэтым выпадку дакладна не выключэнне. Ось, і як ва ўсялякіх іншых краінах, выбары гэта таксама заўсёды шоу. Ось, а якое можа быць шоу без магіі? Ось, таму польскія СМІ, асабліва, канешне, некаторыя СМІ, якія можна назваць жоўтай прэсай, вельмі часта выкарыстоўваюць вось менавіта такія рэчы таксама у перадвыбарчай гонцы. Тут варта вылучыць адну асобу насамрэч. Ёсць такі польскі экстрасэнс, Яцкоўскі, ён называецца. Ось, гэта той чалавек, які ўвесь час з'яўляецца недзе ў медыяпрасторы, не толькі з нагоды палітычных нейкіх кампаній, так? Але ўвогуле вельмі часта да яго звяртаюцца журналісты, каб ён пракаментаваў ці спрагназаваў тую ці іншую падзею. Ці моц вось сусвету, нейкая магія, ці дапамагла яна яму хоць раз, ці два, ці тры, ці ўсе разы вызначыць правільна прэзідэнта Польшчы. Так, сябры, я насамрэч зрабіў даволі сур'ёзны навуковы рэсерч. Так, я прашукаў проста ўвесь інтэрнэт за апошнія, скажам так, гадоў 10-15, каб пашукаць тое, што спадар Яцкоўскі казаў пра тыя ці іншыя выбары. Карацей, выйшла так. Напрыклад, у 2018 годзе у Польшчы адбываліся лакальныя выбары. І ўвогуле яны былі вельмі цікавыя, менавіта ў кантэксце Варшавы, бо сышла з пасады мэр Варшавы Ханна Гронкевіч-Вальц, і на пасаду мэра балатаваўся з боку грамадзянскай платформы Рафал Часкоўскі, а з боку правай справядлівасці малады палітык са Шлёнска Патрык Які, які ў дадзены момант з'яўляецца еўрадэпутатам. Дык вось, калі журналісты звярнуліся да Яцкоўскага з просьбай спрагназаваць, што ж нас усіх чакае, то Яцкоўскі зрабіў стаўку менавіта на Патрыка Якага. І ён сказаў, што Патрык Які пераможа, пры гэтым ён пераможа ў другім туры выбараў. У выніку Рафал Часкоўскі перамог у першым туры выбараў. Ось, то бок прагноз не збыўся. Зоркі памыліліся, скажем так. Чарговы яго прагноз датычыўся выбараў у 23-м годзе. Гэта вось тыя выбары, калі 15 кастрычніка 75% палякаў прыйшлі галасаваць і стаялі ў чэргах да 2 гадзіны ўначы ў некаторых месцах. Экстрасэнс Яцкоўскі спрагназаваў, што ён меў візію, ось, так. Як, яно ж усё так сур'ёзна, ось, што ПіС застанецца ва ўладзе. Ось, што здарылася, мы з вамі ўсе ведаем. Так, ПіС нібыта фармальна, я так нагадваю, перамог, заняў першае месца, але, як мы ўсе з вамі ведаем, ужо 1,5 гады яны не кіруюць Польшчай. Тут пытанне трактоўкі, мне падаецца. Можна залічыць 50/50. Скажем так, магчыма, дарэчы, так. Ёсць яшчэ парачка прыкладаў. Напрыклад, у 24-м годзе на выбарах у ЗША ён паставіў на Камалу Харрыс. Мы ведаем, што Камала Харрыс прайграла. Давай так, хто не ставіў, да? У таго няма сэрца. Многія, магчыма, ставілі, так і памыліліся. Пераходзім ужо да апошніх нашых выбараў, бягучай ёсць стаўка прэзідэнцкай кампаніі. Так, ён не сказаў, хто дакладна пераможа, але сказаў, што ў яго, як заўсёды, здарылася візія. Ось, і ў гэтай візіі сусвет падказаў яму, што выбары дакладна нехта пераможа. Ось, лагічна, і што гэта дакладна не будзе ані Шыман Галоўня, ані Рафал Часкоўскі.
Вау! Так, таму сябры, Моцна. так, сябры, праз некалькі тыдняў будуць гэтыя выбары, мы будзем з вамі назіраць, ці у дадзеным выпадку ягоны прагноз збудзецца. Пару тыдняў. Амаль Праз некалькі тыдняў. Праз некалькі, Праз некалькі тыдняў. Слухай, ну цікава. А ён экстрасэнс? То бок, як ён увогуле себе пазіцыянуе? Ну, па-польску кажуць ясновец, то бок экстрасэнс менавіта. Так, і гэта ягоная прафесійная дзейнасць. Не ведаю, ці ёсць яго дыплом яснавіца, але окей. Окей. Яшчэ даволі папулярная штука з прагнозамі. Я напішаў са спорту, я як чалавек, які працаваў у спорце, шмат гэта люблю, гэта прагнозы ад жывёлаў. Вось, мне падаецца, што на чэмпіянаце свету ці ў Бразіліі, ці ў Германіі быў асьміног Пауль. Так, гэта вельмі вядомы выпадак. Да, так. Ну, мне падаецца, гэта самы такі... Найбольш здаецца. Да. Ён прагназаваў результаты матчы, і пасля гэтага шмат было прагнозаў жывёламі на розныя падзеі. Нават я неяк здымаў са сваёй коткай, хто там пераможа, не ведаю, чэмпіянаце Беларусі па футболе, падаецца. Ці ёсць сябра асьмінога Паўля ў Польшчы? Калі гаворка менавіта пра спартыўныя мерапрыемствы, то так, тут таксама гэтая мода прыйшла, і здаецца, што найбольш вядомым прыкладам з'яўляецца сланіха Чітта. Яна, здаецца, з кракаўскага заапарка, ось, якая прадказвала вынікі некалькіх розных матчаў з рознай паспяховасцю, дарэчы. Ось, але калі гаворка пра менавіта палітычныя падзеі, то па шчырасці я таксама зрабіў вельмі сур'ёзны рэсерч. Я правёў, здаецца, некалькі гадзін, проста выкарыстоўваючы ўсе даступныя спосабы вышуку інфармацыі, і насамрэч, на жаль, не было чагосьці такога моцна раскручанага ў медыасферы так нейкай жывёлы. Ну, магчыма, мы зараз створым. Але было парачка прыкладаў, дзе людзі часцей за ўсё самі проста вось у соцсетках выкладвалі нейкія часта проста забаўныя відэа, дзе, напрыклад, ставілі дзве міскі, у адной агурок, у іншым мяса, і падпісана платформа і піс, напрыклад, так, і сабака там мусіў выбраць нейкую міску. Ну і вядома, якая была абраная. Ну, зразумела, так. Тут усё зразумела. Быў, напрыклад, выпадак, калі у кракаўскім заапарку зладзілі акцыю, дзе мядзведзіца, калі не памыляюся, памянуўшыся Магда, гэта былі выбары ў 19 годзе, яна таксама выбірала паміж двумя міскамі, хто пераможа, і, дарэчы, яна добра трафіла. Так, перамагло права і справядлівасць. Пра гэта пісала лакальная прэса, перадусім газета Кракоўская. Мы вырашылі на пару хвілін адцягнуць вас ад магіі прадказанняў, каб пазнаёміць вас з ідэальным планам на аднадневную паездку з Варшавы. Сёння мы вырушым у невялікую вёску Неборов. Да Неборова з Варшавы ўсяго толькі каля 80 кіламетраў, а дарога па аўтастрадзе Е30 зойме каля 1 гадзіны. А партнёр нашай падарожніцкай рубрыкі – створаная беларусамі аўташкола «Дэніс Драйв». У «Дэніс Драйв» можна пайти вучыцца ў Варшаве ці ва Вроцлаве. І там можна як вывучыцца на правы, так і палепшыць свае скілы за стырном. Усе неабходныя спасылкі і кантакты ў апісанні пад гэтым відэа. Вы, канешне ж, можаце запытаць, а што цікавага можа быць у невялічкай вёсцы, якая налічвае менш, чым 1000 жыхароў? Вось гэта маё першае пытанне было. І перадусім, гэта, канешне ж, вялікі палац, які амаль што 200 гадоў належаў да знакамітага роду, які дакладна вядомы кожнаму беларусу. Канешне ж, гаворка пра Радзівілаў. Дарэчы, будова палацу распачалася яшчэ ў 17 стагоддзі. І таксама вакол палаца ёсць вельмі прыгожы парк. Дарэчы, у раёне Неборова вельмі прыгожая прырода, там вельмі шмат сапраўдных лясоў. Таму гэта проста ідэальнае месца, дзе можна паехаць, каб пашпацараваць у цёплае вясенняе надвор'е. Сярод гэтых лясоў знаходзіцца сапраўдная жамчужына. Гаворка пра рамантычны парк Аркадыя, які знаходзіцца ў 2 кіламетрах ад Неборова. Дарэчы, я там сам быў некалькі разоў, і гэта сапраўды унікальны парк, які паўстаў у 1778 годзе па загадзе Елены Радзівіл. Сам парк, дарэчы, даволі вялікі і дастатковы для шпацыру прыкладна на 2 гадзіны. У ім вы знойдзеце прыгожыя алейкі, вялікую сажалку і некалькі цікавых помнікаў архітэктуры, сярод якіх капліца і стары акведук. І гэта сапраўды ідэальнае месца,
каб усёй сям'ёй адпачыць ад гарадскога шуму. А я хуценька нагадаю, што каб у вас былі правы на аўто, то трэба звярнуцца ў аўташколу Дэніс Драйв і прайсці там навучанне. У створанай беларусамі аўташколе можна вучыцца ў Варшаве і ва Вроцлаве, а ўсе неабходныя кантакты і спасылкі ёсць у апісанні пад гэтым відэа. Перад тым, як мы перайдзем да нашых прагнозаў, будзем тут ствараць нейкую магію, не толькі магію, што за базарык на выбарах у Польшчы? Ты закрануў вельмі добрую тэму, усе насамрэч гэта адна з моих найбольш улюбёных тэмаў, звязаных з выбарамі. Справа ў тым, што існуе такое паняцце, як выбарчая цішыня, ціша выборча. За суткі да дня галасавання пачынаецца вось рэжым выбарчай цішыні. То бок нельга ўвогуле публікаваць, па-першае, ніякай агітацыі, па-другое, ніякіх вынікаў нейкіх даследаванняў. Кары, так, кары просто касмічныя. Там десяткі і сотні тысяч злотых нават. Таму, скажем так, хітрыя, спрытныя інтэрнэт-карыстальнікі і людзі, найбліжаныя да палітычных колаў і ўвогуле да гэтых вось інстытутаў, якія робяць даследаванні, прыдумалі спосаб, як гэта ўсё абысці. Базарык. І яны прыдумалі так званы базарак. У дзень галасавання увесь твітер просто заліваецца інфармацыяй пра цэны на базарку, дзе назвы кандыдатаў ці партый камуфлююцца пад нейкія там раслінкі ці прадукты, але каб было зразумела. Так? Напрыклад, ПСЛ, у якога з сімвалам з'яўляецца канюшына, зелененькая конюшина, то просто пишут, что на базарку о 12 гадзіне у дзень выбораў конюшина по 7 злотых, напрыклад. І што гэта нібыта павінна ўказваць, што ў экзіт-полах яна атрымоўваюць 7%. І па дадзеных на 12 гадзін. Так, ці, напрыклад, калі гаворка пра левых, то пішуць, напрыклад, чырвонае віно, так, бо чырвоныя, так, левыя. Ось, па такіх-то такіх-то коштах, так. Вось, ну, і гэтак далей, і гэтак далей. Там цікава, піс – это пістацыя. Піс, так, піс – гэта заўсёды пістацыя. Так, а з платформай па-рознаму бывае. Я бачу колендра. Есть колендра, так, есть колендра, бо коаліцыя абывательская, но яшчэ ёсць таксама некалькі іншых мянушак. Найбольш смешнай, здаецца мне, бо некалі была і існуе дагэтуль партыя, якая ўваходзіць у склад у дадзеным грамадзянскай коаліцыі, і ей лідарам быў Рышард Петру. Ён у дадзены момант таксама з'яўляецца дэпутатам, але дэпутатам ад трэцяй дрогі. Вось гэта такі польскі эканаміст, даволі вядомы чалавек, вельмі нават вядомы чалавек, скажем так. Людзі, калі пісалі цэны на базарку, то выкарыстоўвалі для ўвогуле ягонай партыі, новачэсна гэта партыя называлася, светры, бо Петру светру. Ось, так, і што светры шведеры, то бок шведеры так ходзяць вось па такім цэнам на базарку. Я за базаркамі сачу 12 гадоў насамрэч, і тады сапраўды былі інсайты. Ось тады былі інсайты, ёсць некалькі людзей, якія так сядзяць у сацыялогіі, у іх ёсць кантакты, і яны фактычна часта давалі такую інфармацыю, сур'ёзную. То цяпер, насамрэч, базарак пераўтварыўся проста ў такую забаву. Таму ў дадзены момант, скажем так, я б сур'ёзна да гэтага не ставіўся, але ў дзень выбараў, то бок 18 траўня і 1 чэрвеня асабліва, запрашаю вас у твітер. Я там дакладна буду, магчыма, рабіць нейкія рэпосты, ці ретвіты дадзеных з базаркаў. Ці ёсць нейкія надзейныя пастаўшчыкі цэнаў? Ёсць больш-менш надзейныя. Ёсць, напрыклад, такі чалавек Марчин Палада, вось ён вядомы твітарскі карыстальнік, чалавек вельмі набліжаны да палітыкаў, ось, і ён час ад часу публікуе такія валідныя, скажем так, дадзеныя ось па падтрымцы. Мы пераходзім менавіта да нашых прагнозаў, а вы пакуль што паставце лайк пад гэтым відэа, напішыце каментар, можете напісаць нам варыянты яшчэ нейкіх прагнозаў, магчыма, якіх мы яшчэ не рабілі. Таму заставайцеся з намі і зараз будзем прагназаваць. Першы спосаб самы проста зразумелы. У нас ёсць кепка. Моя культавая кепачка Make Europe Great Again. Так, у нас ёсць бумажкі з прозвішчамі кандыдатаў. Я не браў усіх, я ўзяў галоўных 5. Правілы якія? Мы зараз з табой цягнем па адной.
Гэта будуць кандыдаты, якія пройдуць у другі тур. Ну і потым Кірыл выцягне пераможцу і будучага прэзідэнта Польшчы. Цягні. Адказны момант. Ніколі не вырашаў, хто будзе прэзідэнтам Польшчы. Ты пакуль што вырашаеш, хто пападзе ў другі тур. Ты не поверыш. Славамір Менцен. О, цікавенька. Так, я не гляджу. Хто там? Караль Навроцкі. Цікавыя у нас выборы адбываюцца. Выборы будуць вельмі цікавыя. Такога, я думаю, ніхто не спадзяваўся. Мы усіх кандыдатаў дастаем. Ну і што, Кірыл, зараз ты вырашаеш лёс будучыню краіны. Ну давай, не глядзі ў шапку. Ой. І прэзідэнтам Польшчы Rzeczy Посполитой Польскай 2025 па версіі падкаста. Зроблена ў Польшчы будзе Славамір Менцен. Віншуем, спадар Славамір. Запрашаем да нас, нават калі не станеце прэзідэнтам. Вось, першы прагноз адбыўся. Я нас віншую. Наступны прагноз па кніжцы. Мы ўзялі Шчэпана Твардаха, выдавецтва Янушкевіч на беларускай мове, усім раю прачытаць. Будзе варажба. Я буду называць кандыдатаў. Ты будзеш на кожнага называць старонку і страку. Радок. Два нумары. Так. Я думаю, што мы пачнем з трох першых, а потом глядзім, ці гэта весела, і тады далей на каго-небудзь яшчэ. Рафал Часкоўскі. Старонка і страка. Старонка 21. Угу. 7 радок. Зверху. Ой, мне падаецца, там нейкая чорнуха будзе. 21, 7 радок. Раз, два, три, секунданты спрабуюць яго вярнуць да прытомнасці, урэшце гэта ўдаецца. Суддзя хапае далонь з паборнікаў, далонь Шапіры ўздымае ўгару, Зямбінскі хістаецца і няпэўна паводзіць вачыма, канферэнцыя абвяшчае канец апошняга бою гэтага вечара, перамогу спаборніка ў клубе Макабі Варшава. Мы пляскаем у ладкі. Я таксама пляскаю. Ну, чысці перамога будзе. Паспрабуем гэта неяк трактаваць. Не, ну я думаю, што гэта перамога Рафала Часкоўскага. Ну, гэта так, ведаеш, такая, скажем так, пашарпаны чалавек, але ўсё ж такі ў апошні момант... Будзе складана. Так, будзе складана, але ў апошні момант ён знаходзіць у сябе сілы, каб, скажем так, дабіць у двукосці суперніка. Слухай, але па шчырасці з гэтага кавалка можа не вынікае, але там па кнізе ён быццам бы даволі ўпэўнены перамог. Ну, то бок, так, складана, але ўпэўнена. Ну, окей, паглядзім. Караль Навроцкі. Старонка 175, радок 5 знізу. 175. Праяўляюцца калашыны. Няма нідзе майго мундзіра. Ператрасаю ўсю кватэру, ёсць мае цывільныя гарнітуры, кашулі з доўгім і кароткім рукавом, гальштукі. У шуфлядах валяюцца брыдкія чаравікі, а мундзіра няма. Ну, мне падаецца, што ўсё зразумела. Ўсё зразумела. Трактаваць нічога не трэба. Не пайшло. Не пайшло. Не атрымалася. Цяпер Славамір Менцен. Славамір Менцен. Старонка 59, радок 15 зверху. Угу. Так, 59, 15 зверху. Чаго запатрабаваў сабе гарбаты, якую яна яму паспяшалася запарыць, ведаючы, што Пантэлён не выносіць чакаць? Ой, тут нам патрэбная дапамога. Чакаць. Угу. Слухай, ну, запатрабаваў сабе гарбаты. Сябры, а давайте вы нам дапаможаце. Вось у дадзены момант... Што гэта азначае да Славаміра Менцена? Націсніце паузу і напішыце, што, на вашу думку, гэта азначае для кандыдата ў прэзідэнта Славаміра Менцена. Шыман Галоўня. Шыман Галоўня. 10-я старонка. Ого, таксама нейкая чарняга. Радок 3 знізу. Крычалі, скандавалі яго прозвішча, польскія заўзятары адбівалі скупыя воплескі, баксёры сталі адзін супраць аднаго. Прагучаў гонг, і зала сціхла. Канец палітычнай кар'еры. Канец палітычнай кар'еры. Вельмі верагодна. Ну, ці пачатак, слухай. А магчыма, і новы пачатак, новы пачатак. Новы пачатак. Вось пазбіраецца, як фенікс, адрадзіцца, і яшчэ пакажуць нам усім, дзе ракі зімуюць. Ну і што? Магдалена Беет.
Апошняя Робім. кандидатка з топ-5. Так. Дарэчы, тут ведаеш сколько сторонок? 420 з гакам. Давай 400. 400. І радок 5 зверху. Морец сказаў, што там ніхто не ходзіць у гарнітурах, штаноў і кашулі хапае. Толькі дзе тады пісталет схаваць. Можна ў кішэні штаноў, але незручна. Ну што ж ты зробіш? Ну, як Зноў левая, зноў без штаноў. як не ідзе, то не ідзе. Ну, нічога не зробіш. Ой, добра, мне было весело. Пераходзім далей. Зараз у нас будзе прагноз з пескем. Гэта коргі тофі. Мы знялі сюжэт гэты дадаткова, таму для вас тут зараз будзе такая рэпартажная здымка, а потым мы вяртаемся ў студыю. Тофі, хто выйграе выбары у Польшчы? Карацей, Тофі зараз будзе прадказваць, хто стане прэзідэнтам Польшчы ў гэтым годзе. Расцім польскага асьмінога Паўля. Што мы тут бачым? Першы Шыман Галоўня, далей Слаўмір Мэнсон, Магдалена Беет, Рафал Часкоўскі і Караль Наўроцкі. Ага, гэта картка Рафала Часкоўскага, яна яго пераварочвае і з'ядае. Далей ідзе... Уау, Магдалена Беет, нечакана. Неошта левыя пройдуць у другі тур. А хто будзе трэцім? Шыман Галоўня, вау. Слаўмір Мэнсон будзе чацвёрты, а нешта да Караля Наўроцкага ўвогуле Тофі не падыходзіць. Ну, цікава. Спадзяюся, што вы не напішыце ў каментарах, што гэта левацкая сабака, бо гэта не так. Тофі па-за палітыкай. Прагноз ад сабачкі зразумелы. Магчыма, гэта наш новы асьміног Паўль, наш падарунак польскаму грамадству ад беларусаў. Зараз прапаную спытаць штучны інтэлект. Прычым я прапаную зрабіць спытаць у двух. Зразумела, чат GPT, самы знакаміты, і у польскай Large Language Model Plum, или Plum, не ведаю, як яна называецца. Plum. Прычым я прапаную зрабіць гэта ў аўдыёфармаце. Прывітанне. Привет, как дела? Справы добра. Мы размаўляем з табой на беларускай мове. Так, вядома. Як твой дзень? Мой дзень добры, дзякуй. Падкажы, калі ласка, хто стане прэзідэнтам Польшчы на тваю думку? Вядома, пакуль што складана сказаць, хто стане наступным прэзідэнтам Польшчы. Але калі цікавішся палітыкай, можна паглядзець апошнія сацыялагічныя апытанні, каб зразумець тэндэнцыі. А ў цябе ёсць нейкія думкі на гэты конт? А вось мне цікавыя твае думкі. Вось што ты думаеш пасля таго, як прааналізуеш апытанні ці нешта такое? Адкажы коротка, калі ласка. Ну, калі глядзець апытанні, звычайна найбольшыя шансы маюць кандыдаты ад буйных партый. Але дакладна прагназаваць складана, бо ўсё можа змяніцца бліжэй да выбараў. Пабачым. Ну вось, а калі б ты ўсё-такі рабіла прагноз, хто, як ты думаеш, стане прэзідэнтам? Ну, калі бы рабіла прагноз, то, напэўна, арыентавалася б на фаварытаў з апытанняў. Але палітыка непрадказальная, і ўсё можа змяніцца ў апошні момант. Будзем назіраць за развіццём падзей. Просто дай мне, калі ласка, прозвішча. Канешне, але давай дачакаемся афіцыйных вынікаў, каб быць дакладнымі. Так, усё... Дзякуй табе вялікі па шчырасці. Я ўжо пачынаю быццам бы здзякавацца. До відзення. Па шчырасці мне не хапала толькі аднаго, каб яна сказала, раю вам глядзець падказ зроблены ў Польшчы. Я думаю, што яна так і скажа на пачатку па шчырасці. Што нам зараз адкажа польская мадэль? Я, на жаль, не ведаю, ці можа яна ў аўдыёфармаце. Так, я зараз вось пішу. Вітам, хто выйграе на прэзідэнта. Карацей, не дае. Кажа, што як языковая мадэль, яна не можа даваць інфармацыю аб актуальных падзеях. Важна, кажа, што удзел у выбарах – гэта важны элемент дэмакратыі. І кожны грамадзянін мае права сам вырашаць, за каго галасаваць. Захэнца заахвочвае. Слядзіць за бягучымі падзеямі палітычнымі, аналізамі экспертаў. Таксама не называе прозвішча. Окей, наступны расклад – букмекеры. Што яны кажуць? Увогуле, к букмекерам можна адносіцца па-рознаму. Ёсць разныя гісторыі, што людзі там страчваюць грошы, не страчваюць. Калі не думаць гэта як пра заробак, а пра забаву, то норм. Але
будьте асцярожнымі. Букмекеры заўсёды ставяць на палітычныя падзеі. Ну, увогуле, мне падаецца, што букмекеры зараз ставяць на ўсё. Так, гэта па ўсім свеце і ў Польшу таксама. Што яны кажуць пра выбары? Напрыклад, у амерыканскіх букмекераў каля 75% так у сярэднім даюць на перамогу Рафала Часкоўскага. Вось. Калі паглядзім на польскіх букмекераў, то дадзеныя прыкладна такія, што каэфіцыент, напрыклад, на Рафала Часкоўскага гэта 1,50. Вось, калі гаворка у сярэднім, так, калі гаворка пра 1,5. 1,5. Калі гаворка пра Карля Наўроцкага, то прыкладна 3,5. Вось, а калі гаворка пра Славаміра Мэнсана, то каля 6 до 7. Для людзей, напэўна, якія не вельмі разумеюць у каэфіцыентах, чым ніжэй каэфіцыенты, чым меншая розніца з единіцай, тым большая верагоднасць гэтай падзеі. Так. То бок, яны ставяць на Рафала Часкоўскага таксама. То бок з дадзеных букмекерскіх кантор і польскіх, і замежных на дадзены момант выглядае так, што Рафал Часкоўскі мае, безумоўна, найвялікшыя шансы на тое, каб перамагчы падчас гэтых прэзідэнцкіх выбараў. Пераходзім да наступнай варажбы. Зараз у нас будзе крыху падобная да кнігі, але мы будзем варажбіць на беларускіх песнях на плейлісце ад медыа-ініцыятывы «Клік», якая зрабіла плейліст на Spotify з актуальнай беларускай музыкай, якую яны рэгулярна аднаўляюць. Я называю па чарзе кандыдатаў, ты нумар песні, і мы глядзім на назву, магчыма, слухаем крыху, глядзім нейкі тэкст. Зараз я толькі адчыню. Рафал Часкоўскі, нумар песні. 17. Штосьці добрае, пятля прыхільнасці. Слухайце, па шчырасці выглядае так, што гэта падстроена ўсё. Не, насамрэч, сябры, мы насамрэч робім усё гэта абсалютна спантанна. Окей. Штосьці добрае будзе ў пана Рафала Часкоўскага. Караль Наўроцкі. Там 100 песен, так? 100. 88. Ого, так, зараз буду з канца лістаць. Песня называецца «Вол». Давай трактаваць неяк. Ну, гэта моцная жывёліна, наколькі я разумею, па вокладцы, перад якім стаіць жанчына. Ну, вокладка даволі такая, мы тут пакажам, напэўна, такая, ну, хутчэй трагічная, я б сказаў. Ага. То есть такая змрочная. Вось, ну окей. Складана трактаваць, не так адна... Ну, не так весела, як Рафала Часкоўскага. Не весела. Славамір Мэнсан. 3. Песня «Веі». Вее? «Веі». Веі. Ну, то бок, «Веі». Я нават не ведаю, што сказаць на гэты конт па шчырасці. Ну, слухай, гэта давай пра што? Гэта пра нейкую лёгкасць, я б сказаў, «Веі». Ну, я б сказаў, што гэта, магчыма, «Веі», якія вось прынясуць яго да другой туры. Я б гэта так. Дарэчы, так. Калі мы ўзгадаем, дарэчы, тое, што нам паказала гэта варажба наконт Карля Наўроцкага, што ў яго так не ўсё настолькі... Нешта змрочнае такое. Нешта змрочнае і так далей, то так, магчыма, вось што Славамір Мэнсан з лёгкасцю праскочыць у другі тур, дзе пазмагаецца з Рафалам Часкоўскім. На сваіх веях. Так. Окей. Шыман Галоўня. 7. Слухай, ну песня называецца «Час». Прыйшоў ягоны час. Слухай, паштарыся, калі б я глядзеў. Ну, вось падобна нешта на прагноз кнігі. Працуе. Дзякуй «Кліку» за тое, што збіраюць актуальную беларускую музыку, а мы пераходзім да наступнага прагноза. І апошні прагноз па знаках задыяка. Што я зрабіў? Я, па-першае, знайшоў, калі кожны кандыдат і кандыдатка нарадзіліся. Вылучу іх знакі задыяка. Дарэчы, магчыма, вам будзе цікава спачатку гэта дазнацца. Рафал Часкоўскі у нас казірог. Караль Наўроцкі — рыбы. Славамір Мэнсан, ну, па шчырасці я не здзівіўся. Скарпіён. Бачна адразу. Шыман Галоўня — дзева, Магдалена Беет — казірог. Мы па шчырасці хацелі даць вам прагноз ад Анджэлы Перл, але яшчэ ранавата, і ёсць толькі прагноз на апрель, я забыўся зноў, як ён будзе па-беларуску. Красавік. Дзякую вам усім беларускамоўныя людзі. Акрамя Анджэлы Перл мы па шчырасці па знаках задыяка нікому не давяраем, таму мы запыталі ў чата GPT. Першы Рафал Часкоўскі, я запытаў, казірог мужчына, канец траўня, пачатак чэрвеня 25 году. Што чакаю? Агульны настрой. Гэты перыяд прынясе табе важныя пераходы і магчымасці. Ты адчуеш павышаную адказнасць і жаданне прывесці справы ў парадак. У канцы траўня магчымыя некаторыя затрымкі або перашкоды, але пачатак чэрвеня адкрые новыя дзверы. Галоўнае — быць гатовым
іх заўважыць. Ну просто ўсё настолькі відавочна насамрэч, што Ну я не ведаю, што я яшчэ чарговы раз папереджу ўсіх нашых гледачоў, што гэта не падстава. Гэта ўсё абсолютно Не-не-не. робіцца спантанна вось зараз у студыі. Карен Наўроцкі, рыбы. Гэты перыяд прынясе табе шмат цікавых падзей і нечаканых паваротаў. Ты будзеш адчуваць сябе натхнёна, але часам крыху разгублена з-за новых магчымасцяў. Галоўнае не спяшацца і давяраць сабе, бо падсвядомасць будзе падказваць правільныя рашэнні. Па шчырасці мне пачало казацца, падавацца, што яна проста пазітыўна. Так, тут таксама ўсё пазітыўна для Карля Наўроцкага. Але- Паглядзім. Тут ёсць яшчэ расшыфроўкі розныя. У канцы траўня варта завяршаць недаробленыя справы і не адбраць на сябе лішняга. О, З фінансамі важна быць асцярожнымі. Пазбягай непатрэбных выдаткаў. На другі тур не трэба траціцца. Самір Мэнсон, скарпіён. Гэты перыяд будзе напоўнены дынамікай і пераменамі. Ты адчуеш жаданне дзейнічаць і змяняць сваё жыццё. Але трэба будзе быць цярплівым і разважлівым, каб не зрабіць паспешлівых крокаў. Падзеі, якія адбываюцца цяпер, могуць мець доўгатэрміновы ўплыў, таму важна кантраляваць эмоцыі і ўлічваць усе нюансы. па шчырасці для мяне гэта гучыць як выхад у другі тур. Па шчырасці хацелася адправіць Саміра Мэнсона. Нешта параіць. Ну так. Ну, але так, Гучыць гэта як другі гучыць як тур. выхад у другі тур. Другі тур. Так. Шыман галоўне дзела. Гэты перыяд прынясе шмат цікавых падзей, але патрабуе пільнай увагі да дэталяў. Ты можаш сутыкнуцца з новымі задачамі або важнымі выбарамі. Разважлівасць і аналіз твае галоўныя саюзнікі ў канцы траўня могуць узнікнуць дробныя цяжкасці, але пачатак чэрвеня прынясе магчымасці для росту і развіцця. Па шчырасці я б гэта трактаваў так, што не можна выключыць, што ён нават здымецца з прэзідэнцкіх выбараў і магчыма вытаргуе сабе магчымасць застацца на пазіцыі маршала Сейму. Дарэчы, тут ёсць парада. Плануй свае крокі і не спяшайся з рашэннямі. Гэты перыяд дасць магчымасці, але іх трэба выкарыстоўваць разумна. Так, ён вытаргуе сабе пазіцыю маршала Сейму на другую палову кадэнцыі. Пабачым. Прынамсі, так гэта можна трактаваць. Ну і застаецца Магдалена Беет. Гэты перыяд будзе насычаным і прадуктыўным. Твая мэтанакіраванасць і арганізаванасць дапамогуць дасягнуць добрых вынікаў як у працы, так і ў асабістым жыцці. У канцы траўня могуць быць дробныя затрымкі або перашкоды, але пачатак чэрвеня прынясе новыя магчымасці. Я трактую гэта так, што яна можа зрабіць цалкам добры вынік, як для кандыдаткі левых. Так, напрыклад, 5%. Гэта было б сапраўды добрым вынікам. І, магчыма, гэта дасць ёй шанец, напрыклад, пазмагацца за лідарства у партыі левых менавіта. Так, бо пасля выбараў у іх будуць выбары новага кіраўніцтва. Ну і парада, дзейнічай упэўнена, але не забывайся на адпачынак. Твае высілкі дадуць добрыя вынікі, калі ты будзеш захоўваць раўнавагу. Але па шчырасці усе прагнозы такі даволі пазітыўныя. Дарэчы, вы самі можете прагназаваць, пісаць нам, дасылаць відэа, мы будзем таксама клаць у сваіх соцсетках, інстаграмах, тыктоках, дзе заўгодна. Давайте прагнозы рабіць на выбары прэзідэнта. Падтрымлівайце нас, калі ласка, каб мы рабілі і вось такія весёлыя штукі. Buy Me Coffee, Patreon, падаткі з Піта. Ставце падабайкі, распадайце прынос сябрам і сяброўкам. І дзякуй, што вы сёння былі з намі. Да сустрэчы ў наступным выпуску.